Уявіце сабе чалавека, які зрабіў для беларускай незалежнасці больш, чым многія беларускія палітыкі. Пры гэтым ён ніколі не кіраваў дзяржавы, не збіраў войска і не заклікаў выходзіць на плошчы. Гэты чалавек проста выдаваў часопіс, прычым нават не ў Беларусі і не для беларусаў. Але менавіта яго ідэі дапамаглі зрабіць так, што Польша адмовілася ад тэрытарыяльных прэтэнзій да Беларусі, Украіны і Літвы. Больш за тое, першай прызнала незалежнасць Беларусі. Проста прыкіньце, чалавек, які нарадзіўся ў Мінску, дапамог палякам перамагчы уласную імперскасць. Ён давёў да іх думку пра тое, што Львоў – гэта Украіна, Вільня – Літва, а Гродна – Беларусь. І гэта яшчэ не ўсё. Менавіта ён казаў, што Тадэвуш Касцюшка належыць не толькі палякам, але і беларусам. Менавіта ён шмат гадоў дамагаўся, каб Васіль Быкаў атрымаў Нобелеўскую прэмію. Менавіта ён яшчэ тады, калі Савецкі Саюз здаваўся вечным, сцвярджаў, што Беларусь, Украіна і Літва павінны стаць незалежнымі дзяржавамі. Сёння раскажу вам пра Ежы Гідройца, чалавека, імём якога названа прэстыжная літаратурная прэмія, за якую дагэтуль змагаюцца пісьменнікі. Калісьці яе атрымала і наша Святлана Курс. Таму адразу пастаўце падабайку гэтаму відэа і напішыце ў каментарах, ці чулі вы раней, што Ежы Гідройц наш. Мне вельмі цікава праверыць, колькі людзей ведалі, што адзін з самых уплывовых інтэлектуалаў Еўропы 20-га стагоддзя нарадзіўся менавіта ў Мінску. Дарэчы, пакуль у Беларусі праводзяць год беларускай жанчыны, у Польшы ўвесь 2026 афіцыйна абвешчаны годам Ежы Гідройца. Ну што, накідаў вам цікавостак, а цяпер занырваем у гісторыю. Ежы Гідройц нарадзіўся ў Мінску ў 1906 годзе, і гэта быў зусім іншы Мінск. Для разумення, амаль палову насельніцтва горада складалі яўрэі, якія цудоўна з усімі ладзілі. Побач жылі беларусы, палякі, рускія, татары. На вуліцах гучалі розныя мовы: польская, беларуская, руская, ідыш. Католікі, праваслаўныя, яўрэі і мусульмане былі звычайнымі суседзямі. Для маленькага Юркі, так яго называлі дома, добрасуседства было абсалютнай нормай. І, магчыма, менавіта тады ў яго сфармавалася тое, што пазней стане галоўнай ідэяй усяго жыцця. Гідройц сказаў: «Можна сказаць, што ў пэўным сэнсе я спадчыннік Рэчы Паспалітай абодвух народаў. Праблемы беларускія, украінскія, літоўскія ці расейскія для мяне справы вельмі блізкія. Нашая роля ў свеце залежыць ад таго, якую пазіцыю можам заняць ці займем мы на ўсходзе Еўропы». Але пра гэта крыху пазней. Бо калі чытаеш пра дзяцінства Гідройца, у вочы кідаецца зусім іншая дэталь. У Юркі было вельмі дзіўнае захапленне. Ён любіў класціся паміж чыгуначнымі рэйкамі і чакаць, пакуль над ім праедзе цягнік. Не пытайцеся, 100 гадоў таму у дзяцей не было ні TikTok, ні PlayStation, таму забавы былі вельмі экстрэмальныя. А магчыма, гэта яшчэ і пра трэніроўку смеласці. Дарэчы, вы леглі на рэйкі? Праўда, здаралася гэта не так ужо і часта. Юрка шмат хварэў, таму значна больш часу праводзіў не на вуліцы, а дома за кнігамі. Прычым чытаў адразу на 3 мовах: рускай, польскай і французскай. Але з пачаткам Першай сусветнай вайны жыццё маленькага Юркі рэзка змянілася. Мінск ператварыўся ў прыфрантовы горад, і ў Гідройца з'явілася яшчэ адно вельмі незвычайнае захапленне. Ён любіў назіраць за салдатамі, асабліва за чаркесамі, у экзатычнай форме. Аднойчы Юрка нават заскочыў на вайсковы воз і паехаў у бок фронту. Бацькі, мякка кажучы, не ацанілі гэтую прыгоду. Хлопца знайшлі за некалькі кіламетраў ад Мінска і вярнулі дадому. Але вельмі хутка ўсё стала значна больш сур'ёзна. Пасля таго, як Мінск занялі бальшавікі, сям'я гідройцаў вырашыла эвакуявацца ў Варшаву, бо з іх поглядам жыць у Мінску было небяспечна. Пасля вымушанай эміграцыі ў Варшаву Ежа чакаў непрыемны сюрпрыз. Ён пазней успамінаў: «Варшава ў 1919 годзе зрабіла на мяне ўражанне горада нуднага і беднага. На вуліцах я бачыў людзей у драўляных ботах. Усё выглядала малапрывабна, не толькі на фоне Масквы, таксама на фоне Мінска». У Варшаве Гідройц пайшоў у польскую гімназію. І тут адбыўся выпадак, які ён будзе памятаць усё жыццё.
Настаўнік гісторыі выклікаў новага вучня да дошкі, і Ежы пачаў адказваць па-руску, бо падчас Першай сусветнай вайны ён некалькі год правучыўся ў Маскве. Там ён навучыўся двум рэчам: паліць і вывучыў рускую мову, любоў да якой захоўваў усё жыццё. Але гэта быў не той выпадак, дзе трэба было гаварыць па-руску. Настаўнік, які аказаўся удзельнікам паўстання 1863-го, выйшаў сябе: «Я не дазволю, каб у польскай школе мне адказвалі па-руску». Здавалася б, звычайная школьная заўвага, але для хлопца з Мінска яна стала сапраўдным ударам. Пасля гэтага выпадку Гідройц амаль цалкам перайшоў на польскую мову, але не пачаў ненавідзець усё рускае. Наадварот, ён захаваў любоў да рускай літаратуры на ўсё жыццё. Чытаў Талстога, Дастаеўскага, Чэхава і лічыў, што літаратура не павінна адказваць за імперскую палітыку. Ці згодныя вы з такім меркаваннем, чарканіце ў каментарах. Дарэчы, у першы год у Варшаве у Гідройца ў 1919 нічога не ішло. Ён заваліў матэматыку і заалогію. Праз курэнне быў выключаны з аднаго з юнацкіх таварыстваў і ўвогуле мог застацца без гімназіі. Але дапамагла савецка-польская вайна. Ён, нягледзячы на юны ўзрост, усяго 14 гадоў, запісваецца добраахвотнікам і ідзе тэлеграфістам у штаб варшаўскай генеральнай акругі. А пасля цудападвіслай, у якім таксама прымалі ўдзел беларускія добраахвотнікі на чале з Булак Булаховічам, Гідройц вяртаецца ў гімназію героем. Яму спісваюць усе ранейшыя правіны. Побыт у войску дапамог наладзіць дысцыпліну, і ў яго атрымоўвалася цяпер амаль усё, за выключэннем матэматыкі. Але калі вам здаецца, што я распавядаю пра нейкага ліберальнага інтэлектуальчыка, то ніфіга. У маладосці Гідройц быў перакананым пілсудчыкам з вельмі правымі поглядамі. Ён кіраваў студэнцкім патрыятычным аб'яднаннем і ўваходзіў у таемныя парамілітарныя арганізацыі. Карацей, выглядаў чалавекам, ад якога менш за ўсё чакаеш размоў пра паразуменне паміж народамі. І вось вам афігенная дэталька. Як я ўжо казаў, Гідройц быў перакананым прыхільнікам пілсудскага. Але калі ў 1926 годзе той пайшоў на ваенны пераварот, Ежа стаў на бок законнай улады. Разам з сябрамі ён прыйшоў да Бельведэрскага палаца, рэзідэнцыі прэзідэнта Польшы. Там Гідройцу выдалі пісталет і паставілі ахоўваць палац з боку парка Лазенкі. То бок атрымалася. Прыхільнік пілсудскага са зброяй у руках рыхтуецца абараняць уладу ад пілсудскага. Праўда, хапіла яго ненадоўга. Ужо на наступны дзень Гідройц паглядзеў на ўвесь гэты бардак і вярнуўся дадому. Пазней ён казаў, што гэтая гісторыя цалкам вылечыла яго ад парламентарызму. Але самае цікавае было наперадзе. Пасля заканчэння універсітэта Гідройц некалькі гадоў працуе ў міністэрстве сельскай гаспадаркі. Здавалася б, усё ідзе вельмі прадказальна. Добрая адукацыя, стабільная дзяржаўная праца, нядрэнныя перспектывы. Але ў нейкі момант Гідройц прымае рашэнне, якое вызначыць усё яго жыццё. У 1931 Ежа становіцца рэдактарам студэнцкага часопіса «Дзень акадэміцкі». Праўда, вельмі хутка становіцца зразумела, што гэта ўжо не проста студэнцкае выданне. Часопіс мяняе назву на «Бунт маладых». І гэтая назва вельмі добра перадае тое, што адбывалася тады ў Польшы. Гідройц сабраў вакол сябе маладых людзей, якія не баяліся спрачацца з агульнапрынятымі поглядамі. Яны спрачаліся пра тое, якой павінна быць Польша, пра яе адносіны з суседзямі, пра будучыню Еўропы, пра тое, ці можна бясконца жыць крыўдамі мінулага. І вельмі хутка невялікі часопіс ператвараецца ў адну з галоўных інтэлектуальных пляцовак краіны. У 1937 ён атрымлівае новую назву «Палітыка». Так, гэта менавіта той часопіс, які пазней стане адным з самых вядомых у Польшы. І там Гідройц выступаў супраць прымусовай паланізацыі і таго, што праводзіла польская дзяржава датычна беларусаў у міжваенны час. Я не бачу ў міжваеннай Польшчы прадуманай дзяржаўнай палітыкі. Возьмем, напрыклад, беларускую праблему, якой былі заклапочаны многія людзі ў Вільні, бо загуляліся з адміністрацыяй, якая ліквідавала адзіную беларускую гімназію. Быў літаратурны часопіс, яго закрылі. Каб ён існаваў, за яго змагаліся ў Варшаве, бо немагчыма было пераканаць у гэтым мясцовыя ўлады. Карацей, словы Гідройца набываюць уплыў, але зноў вяртаемся да Другой сусветнай вайны. У верасні 1939 Германія нападае на Польшу. А праз некалькі тыдняў з усходу заходзіць Савецкі Саюз. Фактычна, Польша перастае існаваць. Гідройц трапляе спачатку ў Румынію, далей пры дапамозе англічан трапляе ў Турэччыну, а адтуль у Палестыну, дзе ўступае ў войска. Там ён змагаўся пад Табрукам, у Афрыцы. Быў у арміі Андерса, якая перайшла з СССР, вызваляў Італію.
Пасля заканчэння вайны ён не стаў вяртацца ў Польшу, якая апынулася пад кантролем камуністаў. Гідройц пераязджае ў невялікае мястэчка Мезон-Лафіт пад Парыжам і там пачынае выдаваць легендарны часопіс «Культура». Але каб гэты часопіс увогуле з'явіўся, Гідройцу спачатку трэба было самому застацца на свабодзе. Пасля вайны ўплыў французскіх камуністаў быў вельмі моцны. Гідройца называлі польскім фашыстам і нават разглядалі магчымасць яго дэпартацыі ў Савецкі Саюз. Але ў 1949 Гідройц і яго паплечнікі атрымалі статус палітычных уцекачоў і дазвол выдаваць «Культуру». Дзякуй Богу, каб рабіць загляне сонца, нам не патрэбны ні дзяржаўнай ліцэнзіі, ні чыйсьці дазволы. Бо наш праект існуе дзякуючы вам. Менавіта вы нашы фундатары. Менавіта дзякуючы вам кожную сераду выходзіць новы выпуск. Калі хочаце, каб гэта працягвалася і далей, зазірніце ў апісанні пад гэтым відосам. Там ёсць уся інфармацыя, як падтрымаць праект грошыкамі. І вялікі дзякуй кожнаму, хто ўжо гэта зрабіў. Без перабольшвання. Менавіта вы робіце так, каб раз на тыдзень сонца заглядывала ў Беларусь. Вы топ. І менавіта на старонках «Культуры» Гідройц пачаў даносіць рэчы, за якія многія палякі проста не маглі яго цярпець. Бо пасля вайны большасць польскай эміграцыі марыла вярнуць Львоў, Вільню, Гародню і межы 1939 года. Гідройц жа прапаноўваў забыць пра гэта. Не таму, што гэтыя гарады не мелі значэння, і не таму, што не разумеў боль людзей, якія былі вымушаныя іх пакінуць. Наадварот, Гідройц добра разумеў, што для многіх палякаў Львоў ці Вільня былі не проста кропкамі на карце. Таму і нарастаў рэваншызм. Але ён быў перакананы, калі Польша будзе жыць толькі марамі пра вяртанне страчных зямель і імперскімі амбіцыямі, яна ніколі не зможа пабудаваць нармальныя адносіны са сваімі суседзямі. Таму замест старой формулы «вярнуць сваё і можам паўтарыць», Гідройц прапанаваў новую – дапамагчы суседзям пабудаваць сваё. Менавіта таму ў «Культуры», дзе ўпершыню выйшаў легендарны 1984 Оруэлла, з'яўляецца вельмі смелы для свайго часу артыкул святара Юзефа Маеўскага. Ён пісаў: Як мы, палякі, маем права на Уроцлаў, Шчэцін і Гданьск, так і літоўцы маюць права на Вільню, а ўкраінцы – на Львоў. Няхай літоўцы радуюцца сваёй Вільні, а над Львовам лунае жоўта-блакітны сцяг. Сёння гэтыя словы не выглядаюць сенсацыяй, але ў пачатку 1950-х яны выклікалі сапраўдны шок. Гідройц стаў адным з найгалоўнейшых пудзелаў для польскіх эмігранцкіх колаў за гэтыя ідэі. Але ён не сумняваўся і пісаў: Польшча можа вярнуць і падтрымліваць сваё незалежнае існаванне толькі як частка федэралізаванай Еўропы. Мы стаім на тым, што права ўдзелу ў будучым еўрапейскім федэратыўным саюзе маюць не толькі народы, якія стваралі незалежныя дзяржавы ў 1939 годзе, але і ўкраінцы з беларусамі. Ён высунуў ідэю, якая тады ўспрымалася як нешта ерэтычнае. Галоўнай мэтай мусіць быць нармалізацыя польска-рускіх і польска-нямецкіх дачыненняў пры абароне незалежнасці Украіны, Беларусі і краін Балтыі і цесная супраца з імі. Трэба ўсвядоміць, што чым мацнейшая нашая пазіцыя на ўсходзе, тым больш на нас будуць разлічваць у заходняй Еўропе. Супольна з Гідройцам яго бліжэйшы саратнік Юліуш Мірашэўскі сфармаваў канцэпцыю, якая скарочана атрымала назву УЛБ – суверэннасці і незалежнасці Украіны, Літвы і Беларусі, як падмурку для незалежнасці і моцы Польшы ў вачах Захаду. Нават коштам прызнання Вільні літоўскай, Львова украінскім, а Гародні беларускай. Яшчэ раз, зараз гэта база, але ў той час гэта была па-сапраўднаму рэвалюцыйная канцэпцыя радыкальнага парвання з разбураным мінулым, без пралівання крыві, эвалюцыйным шляхам. Гідройц адкрыта казаў, што не важна, ці стануць Львоў, Вільня, Гародня польскімі. Важна, каб яны сталі еўрапейскімі, часткай агульнай Еўропы без дзяржаўных межаў. Гэта было нешта неверагоднае. Менавіта гэтая ідэя Гідройца ўрэшце перамагла. Гэта фактычна была рэвалюцыя ў мысленні цэлай нацыі, без аніякага праліцця крыві. Яшчэ раз, гэта ўсё зрабіў не палітык, а рэдактар часопіса ў выгнанні. Афігеть! Усяго Гідройц адрэгаваў 637 нумароў «Культуры» і падрыхтаваў да друку каля 450 кніг. Гэта быў тытан працы, самотнік цалкам сканцэнтраваны на выдаўніцтве, якое павінна было змяніць Польшу і яе суседзяў. Калі ставіць падабайку гэтаму відосу, калі не на гэтым месцы.
Гідроіц быў упэўнены, што Савецкі Саюз лясніца. Хай доўгі час ён здаваўся магутным. І тады, паводле меркавання ежы, усім неабходна быць гатовымі. У тым ліку дапамагчы такім народам, як беларусы, літоўцы і украінцы, як мага хутчэй пабудаваць незалежныя дзяржавы. І яго пачулі. Менавіта дзякуючы ўплыву ежы гідройца, Польша стала першай краінай, якая прызнала незалежнасць Беларусі і пачала аказваць ёй падтрымку, каб не дапусціць паглынання нашай краіны Расіі. Дарэчы, першая замежная амбасада Беларусі з'явілася не ў Маскве, а менавіта ў Польшы. Нечакана, так? Дарэчы, калі вам цікавыя падрабязнасці пра то, як Польша наладжвала сувязі з Беларусю, якая яшчэ была ў БССР, пішыце, усё зробім. А ў 1996 годзе Гідроіц пісаў: Апошнім часам адносіны з Беларусю застаюцца вельмі напружанымі, а яе паступовае паглынанне Расіяй уяўляе для Польшчы адну з найвялікшых пагроз. Таму задача – падтрымліваць развіццё нацыянальнай свядомасці беларусаў і адначасова клапаціцца пра польскую меншасць у Беларусі. Праз 2 гады ў 1998 культура апублікавала беларускую дэкларацыю свабоды. Гэта быў не проста яшчэ адзін артыкул. Яе падпісалі дзесяткі беларускіх інтэлектуалаў. Васіль Быкаў, Рыгор Барадулін, Уладзімір Арлоў і многія іншыя. Яны адкрыта заявілі: Беларусь павінна выбраць свабоду, а не дыктатуру. І Гідроіц не проста надрукаваў гэты тэкст. Ён падпісаў яго ад імя рэдакцыю культуры і заклікаў польскіх інтэлектуалаў зрабіць тое самае. Моцна, пагадзіцеся. Гідроіц увесь час сачыў за працэсамі ў Беларусі і лічыў сваім асабістым горам трагедыю на Нямезе ў 1999 у яго родным Мінску. Калі не глядзелі выпуск Мікіты пра той самы жах, то абавязкова выпраўляйцеся. Я ж пакуль распавяду, што культура Гідроіца накіравала 5000 французскіх франкаў на дапамогу сем'ям ахвяру. Няхай гэта быў сімвалічны, але ж усё ж такі прыклад салідарнасці. Ідзем далей. Гідроіц увесь час падкрэсліваў, што тыя героі, якіх палякі лічаць выключна сваімі, насамрэч і героі суседніх народаў. Мы – краіна, у якой з суседзямі ёсць агульныя героі. Адам Міцкевіч – вялікі польска-літоўскі паэт. Касцюшка і Траўгут належаць палякам і беларусам адначасова. Гэты спіс можна значна пашырыць. Тут толькі дададзім, што Міцкевіч таксама і беларускі. Мікіта таксама разбіраў гэты кейс, таму абавязкова зірніце яго выданне. Але уявіце сабе, нават перад сваім сыходам у лепшы свет Гідроіц актыўна прабіваў ідэю наконт таго, каб Васіль Быкаў атрымаў Нобелеўскую прэмію. Ён быў упэўнены, што ўручэнне гэтай прэміі беларускаму пісьменніку стала б без перабольшвання рэвалюцыяй у Беларусі. Гідроіц збірае сапраўдную Нобелеўскую каманду. Ён звяртаецца да Чэслава Мілаша і прапануе, каб той разам з яшчэ адной польскай нобелеўскай лаўрэаткай Віславай Шымборскай падтрымаў Быкава. Здавалася б, 2 нобелеўскія лаўрэаты падтрымліваюць трэцяга. Што можа пайсці не так? Але пайшло амаль усё. Мілаш адказвае, што не ўпэўнены ў кандыдатуры Быкава. Маўляў, той занадта моцна асацыюецца з літаратурай пра Другую сусветную вайну. Ды і ці сапраўды яго Нобель нешта зменіць у Беларусі. А потым высвятляецца яшчэ адна праблема. У Мілаша і Шымборскай ужо ёсць свой кандыдат – эстонскі пісьменнік Ян Крос. Можна было б сказаць: ну, добра, не атрымалася, але гэта быў бы не Гідроіц. Ён адказвае: паколькі я чалавек даволі ўпарты, хачу працягваць кампанію за Быкава. І працягвае. Гідроіц ідзе ў польскі пэн-клуб, але там яму таксама кажуць: мы ўжо некалькі гадоў падтрымліваем Кроса. Калі зараз пераключымся на Быкава, можам і Кросу перашкодзіць, і Быкаву не дапамагчы. Гідроіц усё разумее і ўсё адно адказвае: трэба паспрабаваць. Але, на жаль, у гэтай гісторыі Гідроіц не выйшаў пераможцам. Ён памёр 14 верасня 2000 года, пасля чаго ў лістападзе выйшаў апошні 637 падрыхтаваны ім нумар культуры. Ён пачынаўся словамі, прадказаннямі паэткі Агнешкі Асецкай, напісанымі да яго і знойдзенымі ў яго паперах пасля смерці. Прывілей палітыка бачыць свой кавалак свету ці краіны рэалізаванымі, дастаткова справядлівым, дастаткова сытым, дастаткова прыгожым, наколькі ён пажадаў. Прывілеем такіх, як вы, з'яўляецца месца ў гісторыі і вечная павага. І вы спазнаеце гэта. Здаецца, што лепшага заканчэння гэтага выпуску быць не можа.
Таму дзякуй вам вялікі за тое, што дагледзелі гэтае відэа да канца. Хто ведае, можа калісьці загляне сонца зробіць для Беларусі нешта падобнае, што зрабіла для Польшы культуры. Але каб гэта адбылося, націсніце, калі ласка, падабаечку гэтаму відэа, напішыце пад ім каментар, і калі ў вас ёсць лішняя капеечна на беларускую справу, то ўсе адпаведныя спасылкі ёсць у апісанні да гэтага відоса. Даражэнькія, дзякуй вам за прагляд, дзякуй за донат і давайте беларусець разам.